Дорогами войны под такой назвай у Гродзенскай абласной навуковай бібліятэцы імя Яўхіма Карскага экспануецца выстава «Дыярам», прысвечаная 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. На ёй 28 лепшых работ з розных раёнаў Прынёмання, дасланых на аднайменны конкурс, арганізаваны абласным цэнтрам тэхнічнай творчасці. Крысціна Шавялёва падзеліцца ўражаннямі ад убачанага на выставе. Хутка прабегчыся па выставе «Дыярам» дарогамі вайны не атрымаецца. Кожны яе экспанат уражвае арыгінальнасцю і дэталямі. Аўтары работ, а гэта школьнікі і навучэнцы устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі, для стварэння найбольш яркай і дакладнай кампазіцыі выкарыстоўвалі разнастайныя матэрыялы. Большую частку элементаў рабілі ўручную. Адным словам, стараліся, каб іх конкурсны выраб быў заўважаным журы. Мы можем много говорить, красиво рассказывать, но только изучая проектную деятельность, изучая историческое прошлое, затем это все воплотив в творческие работы, мы можем донести до учащихся. Ведь сегодня представлены диорамы, которые отражают быт партизанский, партизанское движение, защиту той или иной территории нашего белорусского народа, отражают то историческое прошлое, тот героизм. Абарона Брэсцкай крэпасці, вырашальныя бітвы, спаленыя вёскі, партызанскія зямлянкі, канцэрт для раненых салдат. Сюжэты конкурсных работ розныя, аднак кожны напамін пра высокую цану, якую заплаціў беларускі народ за свабоду 80 гадоў таму. Это диорама Дятловского района Липичанске-Сусанин. В феврале 1942 года в деревню Пуща Липичанская прибыл карательный отряд немцев, который узнал, что где-то в лесу находится партизанский госпиталь. Под страхом смерти, расстрела семьи, проводить к месту партизанского отряда вызвался один из жителей. Но завел он немцев не к партизанскому отряду, а в болото. Все немцы погибли. Погиб, конечно, и Иосиф Филидович. Школа города Дятлова борется за присвоение имени Иосифа Филидовича, местного Ивана Сусанина, как они его называют. Свой уклад у перамогу унеслі і артысты. Яны ў час Вялікай Айчыннай вайны адпраўляліся на фронт і выступалі перад салдатамі, чым падымалі ім баявы дух. У канцы ліпеня 1944 года падчас наступальнай аперацыі «Баграцыён» эстрадна-тэатральная група прыбыла ў наваколле Гродна і дала некалькі канцэртаў для раненых. Гэты сюжэт увасоблены ў дыяраме 27-й школы абласнога цэнтра. На этой диораме мы видим реконструкцию небольшого концерта, полуторка, которая была выделена артистам, небольшой автомобиль, который они называли люксовым автомобилем, и солдаты. Хотя с задней стороны панорамы мы видим, что и солдат раненых несут, и какие-то еще действия проходят, и карту рассматривают, и полевая кухня работает. То есть это жизнь, военная жизнь. Но без песни невозможно, даже на войне. Убачыць унікальныя дыярамы даў магчымасць праект Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага «Арт-прастора на Карбышева». Ён – тая пляцоўка для юных аўтараў, дзе можна паказаць свой талент праз творчасць. Ежедневно сюда приходят сотни читателей и посетителей библиотеки. Проходят мероприятия и экскурсии. Сегодня библиотеку активно посещают дети пришкольных лагерей. И, конечно, каждый, кто приходит в нашу библиотеку, попадает в это арт-пространство. И оно никого не оставляет равнодушным. Выстава «Дыярам» дарогамі вайны, якая пераносіць у атмасферу ваеннага часу, будзе экспанавацца ў абласной навуковай бібліятэцы імя Карскага да 1 жніўня. Плануецца, што пасля яна адправіцца ў падарожжа па райцэнтрах Прынёмання.